Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Слава нашему Христу. Вітаю вас, сябры. Сёння нас чакае маршрут у Гродзенскую вобласць. Ён разнастайны, але што цікава, што я назваў гэты маршрут у гонар руіны, вялікай, магутнай, незвычайнай, вельмі велічнай такой. Вось. Гэтая руіна святыні у Новаспаску. Так называецца і маршрут. Новаспаск. Першая кропачка — гэта агароднікі. Там шмат населеных пунктаў, некалькі ж ёсць населеных пунктаў, якія назву носяць агароднікі. А вось менавіта з гэтымі агароднікамі побач ляжыць дастаткова знакаміты, дастаткова вядомы у межах нашай краіны камень, які носіць назву Нявесцін камень. Да недаўняга часу ён быў такім, запусценні, можна сказаць, закінутым стане. Там дастаткова была кругом хмызняка, пляцоўка такая была, ён такім выгіне, як быццам такой лагчынцы он ляжыць. Вось. А сёння высеклі людзі хмызняк, праклалі такую сцяжынку да яго, вакол каменя з'явілася брукаваначка. Вось, лесвіцу зрабілі туды сходні такія, да каменя самога можна і туды прайсці, падняцца наверх, зручна ўсё зроблена, так? І на дарозе паставілі указальнік, што менавіта туды трэба ісці, там мы знойдзем Нявесцін камень. Як кажуць, гэты камень дапамагае нашым дзяўчаткам, нашым беларусачкам. Вось, нечага яны ў гэтага каменя просяць. Што просяць, гэта ўжо іхні сакрэт. Вось, але да яго ідуць людзі, да яго ідуць і сталыя жанчынкі, і маладыя асабліва, і нават прыходзяць сюды, мабыць, ужо з удзячнасцю, мабыць, маладажоны прыходзяць. Вось такая кропачка цікавая, так што заглядайце, таксама, можа, павяжаце нейкую стужачку, можа, нешта папросіце ў гэтага каменя, глядзі, і адбудзецца. Вось, наступная кропачка ў нас Аляны. Аляны. Узгадваецца каралеўская маёмасць на землях Вялікага княства Літоўскага з пачатку 16 стагоддзя. 1523 годзе уласнікам з'яўляецца род Забжезінскіх. З цягам часу ўласнасць роду Сапегаў, Давейкаў. Так. Адзін з прадстаўнікоў роду Ваўжынскіх пасля паўстання 1830-31 гадоў адбываў 25-гадовую катаргу, 25 чвэрцьстагоддзя. Вярнуўся, пабудаваў гэту капліцу гонар свайго вяртання на радзіму. Зараз яна ў руінах. Бачыце, якая гісторыя ў гэтых руінах, што паўстанец, удзельнік паўстання 1830-31 гадоў, такого славутага студэнцкага паўстання, так, ён атрымаў такі вялікі срок, такі вялікі, 25 гадоў, не жарты, гадоў катаргі. Але ён паабяцаў, быўшы ў катарзе, паабяцаў, што ён, калі вернецца, ён абавязкова пабудуе ў гонар свайго вяртання, ён пабудуе капліцу, што ён і зрабіў. Бачыце, на сённяшні дзень яна ў руінах, але это напамін, як нейкі сімвал, можа, так, веры, і галоўнае, што годнасці чалавечай. Ён сказаў, ён даў слова, ён вярнуўся і пабудаваў капліцу гэтую. Вось, нечаму яна нас, нават у такім стане, нечаму нас будзе вучыць, нечаму нас будзе нейкі паднясе гістарычны урок і урок годнасці чалавечай. Кеўлы. Кропачка такая, Кеўлы, населены пункт. Можа лічыць гэта за легенду, але ў кожнай легендзе ёсць хоць кропелька падання. А паданне гэта што амаль ужо гістарычная, магчыма, праўда.
На месцы вельмі старажытнай драўлянай святыні ў 1862 годзе распачата будоўля ў стылі класіцызму новай мураванай, магчыма, каталіцкай святыні. Пасля 1866 года яе добудоўваюць, асвячаюць ужо як царкву усіх гаротных радасць. Менавіта тады над дахам з'явілася званіца. Ну, вось такі лёс, бачыце, драўляная невядома як знікла, можа, і падчас паўстання ее спалілі, можа, гэта была уніяцкая святынька, можа, была это каталіцкая. Пачалі будоўлю храма в 1863 годзе, то есть перед самым паўстаннем. А ўжо пасля паўстання, бачыце, дабудоўвалі гэтую святыню і дабудоўвалі ўжо як праваслаўны храм. Ну вось, можа нешта нешта ў гэтым і легенда, можа і паданне, а можа і праўда. Што можа быць, гэта ўжо нашых даследчыкаў на самай справе, што можа астацца за легендай, а што можа быць і сведкам нашай мінуўшчыны дасканалай, гістарычная староначка нашай гісторыі. Ну вось, ну і дабраліся да Новаспаска. Як маёмасць радоў Акушкаў і Маркоўскіх паселішча згадваецца з канца 17 стагоддзя, магчыма, ў канцы 30-х гадоў 18 стагоддзя пры кляштары базіліянаў пачалася будоўля грандыёзна уніяцкая храма. Пасля 1839 года святыню перасвячаюць як праваслаўную, спасапрэабражэнскую царкву. Моцна падскожана падчас Першай сусветнай. Добра захаваўся драўляны будынак польскай школы, пабудаваны ў 1027 годзе. Вось гэта школа, коротенька пра яе, яна сёння да недаўняга часу яна выкарыстоўвалася як школа, а сёння яна, магчыма, з'явіўся там гаспадар. Ну, дзякуй Богу, будыначак такі моцненькі, ён можа выкарыстоўвацца далей. А вось гэты храм уніяцкі да 39 года быў уніяцкім храмам. І чаму ён так разбураны? Таму ён быў амаль на мяжы Першай сусветнай вайны. На фронтавой лініі, на мяжы супрацьстаяння двух бакоў. Вось. І на здымкі, дзе бачна здымалі, я не ведаю з якога, мабыць, з нямецкага боку здымалі, гэты храм быў вельмі пашкоджаны. Ну, такім ён стане і захаваўся, амаль такім стане захаваўся да часу. Але на здымках, я думаю, што здымкі не перадаюць той магутнасці, той велічы гэтай святыні нават такім стане. Трэба абавязкова быць там. Трэба абавязкова паглядзець, якія магутныя сцены, якія магутныя аркі, якія магутныя скляпенні. Ну, я не ведаю, уражвае да глыбіні душы, што такая веліч, такая магутнасць гэтай святыні, яна была зруйнавана, яна была пашкоджана і часам, і чалавекам. Вось. Ну, на маё асабістае меркаванне, яна лёгка можа быць адноўлена, лёгка можа быць зноў. Бачыце, яна стаіць нават на ўзвышшы. Не ведаю, гэта ўзвышша ці штучнае, ці не, але з дарогі гэта ўражвае. На такой вышыні стаіць такая магутная пабудова святыні. Вось гэта трэба бачыць. Ніякія словы, ніякія здымкі не зробяць тога ўражання, не правядуць на вас, як вы асабіста, калі паглядзеце на свае ўласныя вочкі. Вось, ну пашлі далей. Байбы. Так называецца паселішча. Паселішча вядома з пачатку 17 стагоддзя ў складзе Віленскага ваяводства ВКЛ як маёмасць роду Квяткоўскіх, Дзядзеркаў і Мілеўскіх. Менавіта род Мілеўскіх ці Мілеўскіх, так. Пасля вайны 1812 года пачынае заново адбудоўваць сядзібу. Ну, мабыць, была пашкоджана, нешта здарылася, так. На вялікі жаль, але большасць пабудоў знішчана, а нейкія захаваліся ў руінах. Гэта будынак бровара, гаспадарчай пабудовы і вадзяны млын.
Можа, на падмурках, можа, нешта захавалася з старой сядзібы, нешта адноўлена было. Але ж, бачыце, прыйшоў сапраўдны гаспадар, і ён пачаў аднаўляць гаспадарку. А пачаў аднаўляць пабудовы, і нават у руінах яны гледача хвалююць, уражваюць, таму што бачна, што яны былі адначасова і вялікія, і прыгожыя. Гэта трэба аддаць павагу вялікую да будаўнікоў і да гаспадароў гэтай колішняй сядзібы. Палтараўшчына. Амаль побач з дарогай паміж вёскамі Панаркі і Вайневічы захаваліся вайсковыя могілкі Першай сусветнай вайны. Нешта пашкоджана, але ў цэлым гэты пагост у належным дагледжаным стане. У глыбіні помнік на каменным пастаменце арол з распасцёртымі крыламі, на ўскрайку паселішча ляжыць вялізны палтараўшчынскі камень. Камень гэта будзе, ён узгаданы ў маім тэматычным маршруце, называецца тэматычны маршрут Крэўскія абаронцы. Это менавіта пра гэтыя валуны. Там будзе і гэты палтараўшчынскі камень. А вось наконт пагоста, пахаванняў ваяроў з Першай сусветнай вайны, тэксце я сказаў, што ў належным дагледжаным стане. Мне здзівіла тое, што сёння людзі гэты пагост, гэтае месца яны даглядаюць. Я не ведаю, можа, дамова нейкая, можа, гэта ад сябе людзі гэта робяць, але у тым і тым разе гэта добра. Гэта добра, так бы з усімі нашымі могілкамі. Бачыце, тут могілкі, што не адносяцца да паселішча. Гэта могілкі Першай сусветнай. Вось. А ёсць могілкі, што радам і паселішчы, якія людзі жывуць. І я разумею, што старыя людзі ўжо не моглыя, але ёсць моладзь, ёсць маладзейшае пакаленне, якое не павінна дазваляць акропалем гэтым святым, гэтым, дзе памерлыя іхнія бабулькі, дзядулькі, бацькі у такім стане. Нельга дапушчаць. Гэта наша таксама родная наша мінуўшчына, гэта нашы святыя мясціны. Вось. Светач. Так называецца паселішча Светач. У лесе, побач з вёскай у лесе, гэта знакамітае месца, частка фронтавой зоны пад Смаргонню. Вось, і гэта Светач, гэта была часткай, вось гэта паселішча, гэтыя абарончыя збудаванні, якія сёння ў лесе. Лес дастаткова малады, і бачна, што тады, ў тыя часы, у 1914-16 гады, яго тут не было. Гэта была адкрытая мясцовасць, і гэтыя збудаванні былі на адкрытай мясцовасці. Яны былі ўзведзены нямецкім бокам, нямецкімі вайскоўцамі, інжынерамі. Так? А сёння гэтыя збудаванні ў лесе. Прыглядзецца можна шмат чаго знайсці на паверхні гэтых пабудоў, надпісы нейкія. Вось, каму цікава, каму можа не цікава, не абавязкова ехаць, каму цікава, можна заехаць і паглядзець. Менавіта па гэтаму мой кожны маршрут мае 10 кропак. Нешта можа чалавек і паглядзець, мандроўнік, падарожнік, нешта можа сказаць, што мне гэта не цікава, так? Можа выбраць 8 кропак. Дастаткова выбар ёсць, таму калі ласка. Вось, наступная кропачка ў нас стрыпуны. Стрыпуны гэта зноў жа старажытная колішняя сядзіба, ад якой захавалася нешмат. Сядзібны дом, там адны кажуць, што толькі падмуркі засталіся, другія кажуць, што ён перадбудаваны так моцна. Нехта яшчэ кажа, што гэта
Наогул гэта пабудова новая, а толькі лесвіца засталася, такія там прыступкі могуць 5-6, але засталіся пабудовы, яны таксама ў руінах. Вось, іх трэба глядзець, я не ведаю, мне ўразіла тое, што яны нейкія такія, яны амаль што ў цэнтры паселішча, яны у такім, нешта выкарыстоўваецца нават сёння людзьмі, але мне падалося так, да, што зняць нейкія тут стужку нейкую мастацкую ці нейкую там, не знаю, нейкі, нават спектакль зрабіць на адкрытай пляцоўцы на фоне гэтых руін, гэта было бы выдатна. Гэта на маю кропку гледжання. Так. Двор Новасёлкі. Вядома, як вялікакняжацкая маёмасць Вялікакняства Літоўскае 1430 года. Бачыце, які час у нашай гісторыі, які час у гэтых пабудоў. Пачынаючы з 16 стагоддзя уласнасць шляхецкіх радоў Гаштольдаў, Радзівілаў, Чапскіх. Ад заможнай сядзібы Чапскіх на беразе ракі Ашмянкі захавалася некалькі мураваных будынкаў, стайняў з брамамі, вялікі амбар, цудоўны пейзажны парк з каналамі, сажалкамі, шыкоўны палац згарэў 1916 годзе. Мабыць, это было падчас Першай сусветнай вайны. Але тое, што засталося, таксама цікава будзе для вандроўніка. Больш таго, гэта у нейкім такім цікавым спалучэнні гэтыя пабудовы старажытныя, так, яны прыгожыя, зноў жа, які ўжо раз кажу, што яны хоць і гаспадарчыя, але не прыгожыя. І побач гэтыя рэшткі парка і вадаёмы. Там ёсць каналы, былі каналы вельмі складаная такая мясцовасць, вельмі складаныя былі такія арашальная сістэма, мабыць, ці каналы гэтыя нейкія былі такія адводныя, ці прымалі ваду гэтыя сажалкі, яна вельмі складаная. І яшчэ можна ўбачыць яе рэшткі, так? Можна, нават аднавіць можна было бы. Але вось гэта ўсё вельмі такое, маляўнічае, так скажу, вельмі маляўнічае месца. Вось гэта адна з мясцінак, дзе можна было бы і вандроўніку прысесці, нейкую зрабіць палянку, так, нешта смачнае з'есці са сваёй сабойкі дарожнай. Вось, таму, калі ласка, можа, маім такім саветам, можна сказаць, так, можа, вы скарыстаецеся. І яшчэ адна такая не датычыцца архітэктуры нашай, але гісторыі адназначна. Гэта паселішча Багушы. Яно паміж Смаргонню і Спаскам. Мабыць, так на карце, калі я не памятаю. Калі памыляюся, прабачце, калі ласка. Так вось, каля гэтай вёскі захавалася, як не дзіва, старажытны шлях 16 стагоддзя, можа і ранейшы, які калісьці пралягаў са Смаргоні праз Крэва і далей на Гальшаны. Менавіта ў гэтай вёсцы захавалася частка брукаванкі з тых часоў. Яшчэ зусім побач з паселішчам на ўзлеску прыдарожжя бачым магутныя рэшткі бетоннага дота Першай сусветнай. Што датычыцца дарогі, чаму трэба глядзець? Бачыце, ўзрост які вялікі, так? Гэта па-першае. Па-другое, што гэта сёння і такія сведкі нашай мінуўшчыны руйнуюцца. Я не ведаю, заліваюцца асфальтам. А тут перад намі тая дарога, па якой некалі хадзілі кареты, ездзілі, коні, людзі тых часоў, гэта, нешта. Нават абочныя дрэвы, мне падаецца, з тых часоў. Яны, можа, нешта такое пазнейшае, але нейкі такі атрымліваецца комплекс шляху старажытнага такога, частачка гэтага шляху, якая захавалася да нашага часу. Калі будзе вам цікавасць, загляніце, прайдзіцеся па гэтай дарожцы. Вось і ўсё, сябры, дастаткова такі разнастайны, цікавы маршрут. Вось, карыстайцеся такой інфармацыяй, вандруйце. Вось, і буду вельмі ўдзячны, калі пачую ад вас нейкія водгукі, калі пачую водгукі і на радыё Марыі, а можа нават і асабіста з вамі сустрэнемся, падзякуеце, таму буду вельмі рады, што нездарма я тут баўлю час, нездарма вам пра ўсё гэта кажу.
Вось тады добрыя вам дарогі і беражы вас Бог, як заўсёды я кажу. Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам.